Кондрат Крапива, байка, дед и баба. Ехал детка на кірмаш, з ім на возе баба. Конік з выгляду дарма, ды цягнуў ён слаба. Меў не болей 2 гадоў, як соседи кажуць. Баба ж тая 7 пудоў сама меней важыць. А то з горак або гразь. Конь на сілу возьме. Стала баба памагаць, седзячы на возе. Што ж, калі ў другі гадок, дык яна забілы, ды нагамі ў перадок пхне, як мае сілы. Кінь, дурная, бо зганю. Дзед тут бабе кажа: ты паможаш так каню, як хваробе кашаль. Ах ты, ёлапень стары, баба дзедалая, стой жа ты тут хоць з гары, мне беда малая. Потым гоп яна з калёс села ля дарогі, а коня як чорт панёс, дзе ўзяліся ногі. Ва ўстановах часам ёсць вось такія бабы. Здаецца, і робяць яны штосьці, але справы слабы.